Вітаю вас, са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Сёння мы гаворым пра тое, як змяняецца жыццё беларускай дыяспары ў Чэхіі ад барацьбы за візы да прызнання на дзяржаўным узроўні. У нас у гасцях сузаснавальнік і праектны менеджер арганізацыі «Беларуская салідарнасць» Кліменцік Кацько. Вітаю. Марыся. Пагаворым пра тое, як беларусам удаецца адстойваць сваё права на легалізацыю, чаму чэшскае міністэрства адукацыі вырашыла падтрымаць беларускую мову, ну і беларускую дыяспару. Так ці інакш, нейкая падтрымка ўжо адчувальна. Заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць свае каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. Кліменці, перад тым, як пачаць асноўную нашу размову, вось арганізацыя «Беларуская салідарнасць». Я ведаю, што вы знаходзіцеся ў такім супер чэшскім горадзе. Другі горад, наколькі я ведаю, так, у Чэхіі, горад Брно. Ну, самі брнякі, напэўна, сказалі, гэта, канешне, першы горад у Чэхіі. Вось. Распавядзі, калі ласка, «Беларуская салідарнасць». Прыгожая назва. Я раней пра такую не чула. Яшчэ будзем знаёміцца разам з усімі. Ну, «Беларуская салідарнасць», мы абралі такую назву, таму што мы першая арганізацыя, якая зарэгістравана у менавіта такім гістарычным паўночным паўднёвым рэгіёне Чэхіі, які называецца Маравія. Мы першае такое афіцыйнае прадстаўніцтва беларусаў у гэтым рэгіёне. Чаму салідарнасць? Таму што гістарычна склалася, што і перад падзеямі 20-го года, і пасля беларусы менавіта гэтага рэгіёну збіраліся на акцыі, выходзілі на акцыі салідарнасці, заўсёды адзін аднаму дапамагалі, і гэта існавала ў такой форме крыху хаатычнага, але даволі хатняга, такога прыемнага кам'юніці, галоўнай рысай якога менавіта з'яўляецца салідарнасць. Таму беларуская салідарнасць. А чаму беларуская? Таму што калі ты беларус, трэба гэта падкрэсліць. Ну, канешне. Добрая ініцыятыва. Як даўно вы ўжо працуеце і чым вы займаецеся? Я ведаю, што ў горадзе Брно жыве даволі шмат беларусаў. І час ад часу людзі там праяўлялі неяк сваю ініцыятыву. Я ведаю, што збіраліся ў старым такім тэатры са сваёй гісторыі, так, у цэнтры горада, рабілі нейкія імпрэзы, хадзілі на беларускае піва, ладзілі нейкія сустрэчы людзей, якія прыязджалі ў Брно, знакамітых там беларусаў. Чым займаецеся вы? Мы займаемся... У нас у беларускай салідарнасці існуе два галоўных такіх кірункі нашай дзейнасці. Першае, гэта, вядома, культура і адукацыя. Мы займаемся падтрымкай лакальнай беларускай дыяспары, захаваннем беларускай мовы, развіццём беларускай мовы, развіццём беларускай культуры і проста каб людзі, нават хто ў выгнанні, хто ў добравольнай міграцыі па-за межамі роднага краю, маглі мець нешта блізкае да сэрца. Гэта першы кірунак. Другі ж кірунак — гэта адвакацыйная дзейнасць, гэта абарона правоў беларусаў, гэта афіцыйнае прадстаўніцтва перад урадам. Вось такая гісторыя. Ну, давайте якраз з адвакацыі, напэўна, і пачнем. Такая сур'ёзная, трохі балючая для беларусаў тэма. Шмат гадоў яна такой была, як мінімум. Чэхія была адной з першых краін, што занялі жорсткую пазіцыю адносна візаў пасля лютага 2022 года. І тут важна зразумець, як дыяспара працуе з гэтым ціскам. Кліменці, вось вы згадывалі, калі мы з вами размаўлялі напярэдадні эфіра, што ў візавым пытанні намеціліся нейкія зрухі, дзякуючы працы, у тым ліку вашай каманды. Пра што канкрэтна ідзе гаворка? Гэта разавыя кейсы, ці чэшскія ўлады пачалі мяняць сістэмны падыход да беларусаў, аддзяляючы іх там ад тых жа расіян? Я думаю, што калі мы кажам пра візавыя пытанні, пра візавыя праблемы, якія датычныя беларусаў, то
Па-першае, хочацца сказаць то, што сапраўды з пачаткам вайны былі ўведзеныя вельмі масавыя, вельмі жорсткія візавыя абмежаванні для грамадзян Беларусі. Аднак паступова, дзякуючы працы беларусаў, вядома, не толькі нашай, шмат беларусаў над гэтым працуе, былі спачатку ўведзеныя выключэнні. Аднак, што датычна менавіта нашай працы, нашых дасягненняў, па-першае, мы звярталіся, мы вырашылі, што каб сістэмна працаваць з нейкімі пытаннямі, па-першае, трэба працаваць з гэтым як бы вялікай камандай разам. Таму адным з нашых першых імкненняў было аб'яднаць беларускую дыяспору і старую міграцыю, і ўжо, умоўна кажучы, новую. Таму у нас была спроба зрабіць асацыяцыю беларускіх арганізацый у Чэхіі, аднак менавіта з нейкай рэгістрацыі не павялося, таму мы зараз існуем у форме дыскусійнага чату, які дапамагае нам каардынаваць нашы дзеянні. Таксама мы звярталіся вельмі шмат за кансультацыямі к розным, нават надурадавымі, наддзяржаўнымі арганізацыямі, як, напрыклад, мы звярталіся в European Network for Ombudspersons for Children, так як візавае абмежаванне, па-першае, б'е па найбольш уразлівых групах беларусаў. Гэта, напрыклад, дзеці, якія з'яўляюцца грамадзянамі Чэхіі, гэта студэнты, якія не могуць вярнуцца ў Беларусь, гэта сталыя людзі, якія не могуць пабачыцца са сваімі сем'ямі. Гэта такі наш асноўны вектар, праз які мы працавалі, бо з боку дзеяння нацыянальных заканадаўстваў гэта найбольш такі эфектыўны вектар. Пасля кансультацыі з іншымі арганізацыямі мы падавалі скаргу ў ОАН. Яна зараз разглядаецца. Таксама мы абмяркоўвалі магчымыя шляхі вырашэння гэтай праблемы, напрыклад, з Радай Еўропы, з якімі мы зараз атрымаем кантакты, і Рада Еўропы падтрымлівае наша імкненне адбіць нашае права на візы. Таксама Рада Еўропы падавала две афіцыйных рэкамендацыі да ўрадаў Еўрапейскага звязу і Чэхіі. Таксама мы актыўна ўдзельнічаем у працы, як, напрыклад, у камісіі па правах іншаземцаў чэшскага ўраду, дзе наш прадстаўнік Андрэй Клавур, напрыклад, запэўніў іх у неабходнасці віз для сваякоў і студэнтаў як мінімум. Таксама была цікавая гісторыя, што якраз таки прыйшлося адбівацца ад таго, што нас кідалі ў адну такую вялікую купу з расейцамі пры разгляданні гэтага пытання. Аднак мы сапраўды лічым, што нас трэба сепараваць у гэтым сэнсе. Мы не Расія. Таксама у нас пачаліся перамовы з камісіяй па правах нацыянальных меншасцяў, і гэта вельмі вялікі крок. І у выніку, калі нядаўна зусім у Чэхіі змяніўся ўрад, мы зараз бачым ужо першыя крокі нам насустрач. Урад трымаецца ў кантакце як з беларусамі ў цэлым, намагаецца трымацца, вельмі акуратна пра гэта магу казаць, бо візавае абмежаванне ўсё яшчэ на месцы. Але як бы праца ідзе крыху марудна, але мы назіраем ужо вялікшыя зрухі, і гэта урэшце рэшт можна казаць аб тым, што перспектыва можа сапраўды быць. Перспектыва існуе, і мы плённа працуем, каб кожны беларус мог спакойна пабачыцца, напрыклад, са сваёй сям'ёй. Калі каротка, давайте просто трошки нагадаем так тым, хто не ў курсе моцна, так, што гэта за вялікая праблема, бо наколькі я памятаю, калі шмат гадоў таму яшчэ я вучыла чэшскую мову ў Беларусі, нас усіх заклікалі паступаць у чэшскія вузы, што калі вы ведаеце чэшскую мову, вам гэта будзе зрабіць лягчэй, вы можаце вучыцца бясплатна, калі вы пройдзеце. Ну і было шмат такіх, просто цікавостак,
палітак і тое, за што беларусы чапляліся, пераязджалі, ўсё. Што мы бачым сёння вось у гэтым пытанні? Сёння мы бачым тое, што з пачатку ковіда, калі ўпершыню былі ўведзены візавыя абмежаванні, консульствы былі закрытыя, а пасля пачалася вайна ва ўкраіне, і просто у якасці санкцый да грамадзян Беларусі былі ўведзены візавыя абмежаванні. Потым вось. І фактычна міграцыя ў Чэхію для такога, умоўна кажучы, звычайнага беларуса, які не з'яўляецца, напрыклад, уцекачом, міграцыя ў Чэхію стала наўпрост немагчымай, таксама як і турыстычныя візіты, як і ўсё астатняе. Гэта зараз існуе ў межах толькі такіх выключэнняў. Што датычна адукацыі, таксама можна былі кейсы, калі, напрыклад, тлумачылі пытаннямі нацыянальнай бяспекі забарону на навучанне на асобных спецыяльнасцях ва універсітэтах. Альбо, напрыклад, таксама я могу сказаць то, што нярэдка пра гэта адкрыта не кажацца, але беларусы сапраўды часам сутыкаюцца з дыскрымінацыяй праз грамадзянства. Вось я толькі хацела запытацца, на фоне росту правых настрояў у Еўрасаюзе і ўзмацнення міграцыйнай палітыкі, наколькі складана сёння пераконваць чэшскі ўрад, што беларусы гэта не пагроза бяспецы для Чэхіі, калі мы не кажам, канешне, пра там лукашэнкаўскіх беларусаў, умоўна кажучы, і сілавікоў. Калі вельмі коротка, гэта складана. Але я думаю, што вельмі важна казаць пра тое, што чэшскі ўрад, гэта ўрад не беларускі, ён не маналітны ў гэтым сэнсе, і ўсё яшчэ, калі працуюць інстытуты, то працягваць працу можна. Напэўна, у гэтым сэнсе я могу сказаць то, што як бы я не ацэньваў іхнюю працу, але яны працуюць і ёсць магчымасць, што для нас самае галоўнае. Мне заўсёды было цікава вось назіраць, я калі размаўляла з палітыкамі некаторымі, так, чэшскімі і там рознай інтэлігенцыі, што яны нібыта разумеюць нашу сітуацыю. Нават я б сказала, што ў прынцыпе разумеюць. Яны кажуць, мне шмат разоў казалі, што у нас не проста, што ў вас не так, як у нас там было падчас акупацыі, а у вас нават больш страшна і горш сітуацыя. То бок я чула вось такія водгукі. І на гэтым фоне мне вельмі цяжка, увогуле, я вельмі пераймаюся за вас, за людзей, якія жывуць там сёння, так, што на гэтым фоне ёсць такія праблемы з дакументамі. Так, але гэта заўсёды вельмі залежыць ад канкрэтных людзей, бо я таксама вельмі шмат, і уласна я ўжо падчас сваёй працы, калі я прадстаўляў беларускую салідарнасць, і ад людзей больш сталейшых, якія вельмі даўно, напрыклад, жывуць у Чэхіі, я чуў тое ж самае, што кажаце вы мне зараз, і для мяне таксама крыху часам дзіўна бачыць і чуваць нейкія ксенафобныя, але ксенафобныя выказванні альбо нейкую крыху дзіўную палітыку. Але што датычна вось гэтага правага развароту, я думаю, што нягледзячы на тое, што вось такая правая нацыяналістычная партыя зараз з'яўляецца часткай кіруючай кааліцыі, я думаю, то, што ўсё яшчэ мы бачым станоўчыя сігналы з боку чэшскага ўрада як агулам. То бок, як мы казалі, і датацыя гэта для нас вельмі важны знак, які вельмі шмат кажа пра
больш рэальнае не публічнае стаўленне. Такім чынам, проста каб падсумаваць вось гэты блок пытанняў, беларусы ў Чэхіі часта трапляюць пад ускосныя санкцыі, блакіроўку рахункаў, праблемы з паступленнем ва ўніверсітэты на тэхнічныя спецыяльнасці, як мінімум. Усё ж такі ўдаецца праз адвакацыю даносіць да банкаў і універсітэту абсурднасць, хоць некаторых абмежаванняў. Усё ж такі, я разумею, што напэўна, удаецца, але гэта на ўзроўні, мы падумаем, ці ўжо адчувальны гэтыя крокі, пра якія мы сёння размаўляем? Я думаю, што датычыцца больш прыватных нейкіх інстытуцый, як, напрыклад, вышэйшыя школы, універсітэты альбо банкі. Што датычна універсітэтаў, я ведаю, што часам універсітэты ідуць на такі цікавы шаг, што ты падпісваеш дэкларацыю, што ты не будзеш ніколі выкарыстоўваць гэтыя веды, гэты дыплом супраць Чэхіі, я пра такое чуў. Што датычна банкаў, на жаль, найбольш частае вырашэнне гэтай сітуацыі гэта тое, што прасцей браць іншы банк, прасцей прыйсці ў іншае месца і там, мабыць, пашанцуе, бо ўсё яшчэ існуе некалькі банкаў, якія як бы даволі адкрытыя да іншаземцаў, у тым ліку грамадзян Беларусі. Вось. Але гэта тое, што датычна банкаў, банкаўскіх рахункаў. Так, мы перайдзем да пытанняў з чата. Адразу папярэджваю, вы ў нас упершыню, наколькі я памятаю, са мной яшчэ размовы не было. У эфіры ў чаце у нас бываюць як падтрымліваючыя каментары, так і жорсткая крытыка. Вось, пачнем з таго. Владимир Кисляк пішет: «Организация хорошая, жалобу вон подали, значит компетентные». Але адразу Валентина, 61, не бачу цалкам так, як вы записаны. «Где визы? Болтайте, лишь бы что, ничего не делайте, набор слов и полная бессмыслица». Ох. Я думаю, што мне ёсць што адказаць. Сэнс у тым, што калі мы кажам пра нейкую супрацу, па-першае, мне сапраўды падаецца тое, што прабачце, калі гэта прагучыць неяк дрэнна, але што заўгодна лепш, чым нічога. Гэта па-першае. Па-другое, калі мы працуем, калі мы звяртаемся да, напрыклад, урада з пазіцыі таго, што мы нацыянальная меншасць, альбо, напрыклад, умоўна кажучы, нейкі студэнт, нейкі працуючы чалавек, трэба разумець тое, што нягледзячы ні на што, часцей за ўсё вы звяртаецеся да ўрада з такога стану, што вы не з'яўляецеся грамадзянінам гэтай краіны, таму вы абмежаваны часам у інструментах, з якімі вы можаце працаваць. Таксама мне варта сказаць, што напэўна, гэта найбуйнейшая праблема, а па-другое, гэта то, што калі вы існуеце ў свеце, дзе вы іншаземец, які як бы некаторыя бакі пачынаюць вас намагацца асацыяваць, напрыклад, з расійскай агрэсіяй, вы мусіце наўпрост нейкім цікавым чынам знаходзіць іншыя шляхі, каб звярнуцца да ўрада і займацца адвакацыйнай дзейнасцю. Займацца адвакацыйнай дзейнасцю, сутыкацца з ксенафобіяй. Я магу сказаць тое, што праца сапраўды ідзе. Калі хочаце, можаце напісаць нам на пошту, спытаць, мы скінем вам які-небудзь больш дакладны рэпорт. Праца ідзе, мы намагаемся рабіць што заўгодна, і таксама хочу сказаць тое, што мы гэта робім як на нашы ўласныя грошы. У нас ва ўсёй каманды ёсць іншыя заробкі, іншая праца. Мы займаемся гэтым
Вось так. Таму дзякуй за пытанне. Дзякуй вялікі за адказы і запытанне вам таксама, паважаныя слухачы і гледачы. Я скажу, што так, кансалідацыя, салідарнасць гэта заўсёды добра, калі яна вакол добрай важнай справы, і паглядзім, што будзе далей. Я вам жадаю шчыра поспехаў, каб у вас усё атрымлівалася і нарэшце мы дасягнулі нейкага паразумення, бо я ведаю, што праблема вельмі сур'ёзная, шырокая і в ёй ужо таксама шмат гадоў. Калі пытанне легалізацыі базавых правоў гэта пра магчымасць застацца і жыць у краіне, то наступны крок гэта ўжо стварэнне ўласнай культурнай і адукацыйнай прасторы. І тут у беларускай дыяспары ў Чэхіі з'явіліся важныя поспехі. Абмяркоўваем поспех з атрыманнем датацыі ад Міністэрства адукацыі Чэшскай Рэспублікі. Атрыманне гранта ад Чэшскага Міністэрства адукацыі на падтрымку мовы нацыянальных меншасцяў. Гэта, у прынцыпе, сур'ёзны прэцэдэнт. Ці азначае гэта, што беларуская мова афіцыйна прызнаная ў Чэхіі як мова супольнасці, якая мае патрэбу ў абароне? О, як? Вельмі добрае пытанне. Я адразу могу сказаць, што тое, што мы атрымалі станоўчае вырашэнне па нашай заяўцы на гэтую датацыю, гэта сапраўды гэта можна інтэрпрэтаваць як тое, што па-першае, беларуская нацменшасць афіцыйна прызнаная, яна прызнаная на дзяржаўным узроўні Чэхіі. Гэта першае. Па-другое, тое, што Чэхія гатовая падтрымліваць беларускую мову і культуру. Таму так. Вельмі цікавы кейс. Як гэта ўсё адбывалася? Як ішла праца? Колькі вы атрымалі сродкаў, калі мы можам запытацца, і на што яны пойдуць? Гэта падтрымка ўжо там нейкіх існуючых ініцыятыў ці магчымасць запусціць паўнавартасную беларускую там школу з сістэмным навучаннем? Для датычна таго, куды пойдуць гэтыя грошы, як ішла праца над праектам, я думаю, што больш-менш праца над праектам гэта перамовы з патэнцыйнымі выкладчыкамі, гэта перамовы з партнерамі, перамовы паміж камандай, як бы гэта па большай частцы. Я не ведаю, наколькі дасведчана ў гэтым плане публіка, якая зараз нас глядзіць, але гэта па большай частцы гэта офісная праца, праца на датацыі, і трэба яе прыдумаць і прапісаць файны праект і дамовіцца. Колькі грошай атрымалі? Заўсёды ўсіх цікавіць гэтае пытанне. Заўсёды ўсіх цікавіць, разумею, але я, напэўна, не ўпаўнаважаны адказваць пра канкрэтныя лічбы, але я могу сказаць, што на беларускую адукацыю і беларускую мову, беларускую культуру гэта першая настолькі буйная датацыя. Аднак трэба ўлічваць тое, што гэта датацыя ў фармаце 70-30, дзе 70% пакрывае дзяржава, 30% мы мусім знайсці самі. Гэта вельмі вялікі выклік для нас зараз будзе. Што датычна таго, куды пойдуць грошы, гэта будуць так званыя беларускія школы ў Брні і Празе і для дзяцей, і для больш дарослай аўдыторыі, якія будуць складацца з курсаў беларускай мовы і беларускай культуры ад дасведчаных выкладчыкаў, як онлайн, так і офлайн фармаце. Таму запрашаю далучацца на онлайн фармат тых, хто не ў Чэхіі, і на офлайн тых, хто зможа да нас прыехаць у Празе і ў Брне. А што тычыцца беларускай школы у Чэхіі ці ў Брне, як там справа сёння? Справы такія, тое, што паступова адчыняецца гэтае акенца, аднак трэба ўлічваць тое, што крытычна памяншаецца колькасць беларусаў. Напрыклад, за апошнія годы, калі казаць пра памеры, з Чэхіі з'ехала амаль што цэлая дыяспара, напрыклад, барненская, дзе я жыву. Я кажу не канкрэтна пра Брно, але пра колькасць для параўнання. Таму
таму гэта складана, але мы працуем над гэтым, і у нас ёсць на гэта попыт канкрэтна ў Брне, ў Празе ёсць дастаткова людзей, якія б хацелі, каб іх дзеці навучаліся на беларускай мове, і зараз мы праводзім даследаванне попыту і магчымасцяў фінансавання для такога буйнога праекта, як паўнавартасная сярэдняя адукацыя на беларускай мове. Ну так, сапраўды, напэўна, усе гэтыя перашкоды і візавыя праблемы, і вайна, і гэта ўсё агулам уплывае на тое, што людзі, якія, можа, і марылі там жыць і працаваць у Чэхіі, яны не застаюцца там сёння надоўга, едуць кудысьці шукаць шчасце ў іншыя краіны, напэўна. На жаль, бо ведаю, што шмат людзей з вышэйшай суперадукацыі, такіх людзей у Чэхіі заўсёды шукалі, і проста вось прыязджайце да нас. Была такая палітыка, у тым ліку у бок Беларусі. Гэта было шмат гадоў. Як вы лічыце, чаму міністэрства ўсё ж такі пайшло на гэты крок менавіта цяпер, калі агульная рыторыка ў Еўрасаюзе скіраваная хутчэй на скарачэнне вось выдаткаў на мігрантаў? Я думаю, тут можна глядзець на гэтае пытанне з таго боку, што па-першае, наўпрост у дзяржаўным разліку існуюць гэтыя грошы. То бок яны існуюць, але іх ніхто не атрымлівае. Таму як бы бюджэт закладзены. Але калі вяртацца да заходнага пытання, чаму менавіта зараз, чаму наўпрост насуперак агульнаму тренду гэта адбываецца, я думаю, што гэта шмат кажа пра вынікі працы беларускай дыяспары і нашай арганізацыі ў прыватнасці, бо гэта ўсё яшчэ такі шлях падтрымаць сапраўды тых людзей, якія наўпрост патрабуюць гэту падтрымку, якая проста жыццёва ім неабходна. Я думаю, вось такая гісторыя, і тое, што як бы у Чэхіі не існавала тых людзей, якія б займаліся прасоўваннем гэтага кірунку у такім маштабе, у такіх памерах і настолькі актыўна. Таму я думаю, што ў гэтым ёсць і вялікае дасягненне нашай арганізацыі беларускай салідарнасці. Ёсць яшчэ такое пытанне. У Чэхіі вялікая украінская дыяспара. Ці супрацоўнічаеце вы з прадстаўнікамі вось украінскай дыяспары ў пытаннях там адукацыі? Ці ў беларусаў цяпер свой вось такі асобны шлях інтэграцыі? Гэта цікавае пытанне, якое таксама выклікала ў нашай камандзе даволі шмат дыскусій, але што я могу сказаць? Я могу сказаць, што афіцыйнага нейкага супрацоўніцтва зараз, напрыклад, паміж нашай арганізацыяй і нейкімі украінскімі арганізацыямі няма, але я могу сказаць тое, што беларусы даволі часта прыходзяць на украінскія івенты, таксама як і украінцы прыходзяць на нашы івенты. Гэта супраца хутчэй паміжасабовая, вось такая чалавечая, паміж асобнымі людзьмі, чым нейкая інстытуцыяналізаваная такая супраца. Я думаю, што зараз беларусы ўсё ж такі скіроўваюцца больш і больш да свайго ўласнага асобнага шляху, што мяне, не ведаю чаму, але выклікае мне нейкае прыемнае пачуццё, што мы ўсё ж такі заслугоўваем разглядацца ў шэраге ўсіх праблем. Сярод усіх праблем, я думаю, што мы нашыя праблемы беларускай дыяспары, беларускай нацменшасці ў Чэхіі, прыватнасці, гэта даволі своеасаблівыя спецыфічныя праблемы, і не трэба нас разглядаць як сукупнасць вось так званай усходняй міграцыі Беларусь, Расія, Украіна. Гэта не адзін блок, і ў кожнай краіны, у кожнай дыяспары свае праблемы.
Дзякуй вялікі. І любая адукацыйная ініцыятыва трымаецца не толькі на грантах і рашэннях міністэрстваў. Важна яшчэ тое, ці ёсць у людзей унутраны запыт на мову, культуру і супольнасць. Пра гэта пагаворым з вамі далей. Калі ласка, будзьце актыўнымі ў чаце, пакідайце свае пытанні, хто яшчэ не пакінуў. Дзякую за тое, што вы глядзіце нас і слухаеце, і за вашу актыўнасць. Пераходзім да практычнага досведу. Клеменція ў рэгіёне. Вы арганізоўвалі мову нанова ў Брне. Чым адрозніваецца запад беларускай дыяспары ў другім па велічыні горадзе Чэхіі ад пражскай бурбалкі? Добрае пытанне. Я думаю, што тычыцца менавіта Брна. Мову нанову ў Брне трэба разумець мэтавую аўдыторыю. Брно як бы такі вялікі студэнцкі горад, у якім даволі шмат, можна сказаць, што беларусаў, якія не з'яўляюцца часткай вось гэтай палітызаванай дыяспары, якая, напрыклад, асэнсавана, накіравана праз святкуе нейкія нацыянальныя святы. Даволі шмат людзей, якім проста цікава прыйсці, паслухаць беларускую мову, паглядзець на цікавых людзей, як, напрыклад, Лявон Вольскі быў на нашай першай лекцыі, адкрываючай. Вось, што датычыцца адрозненняў Прагі Брна. У Празе, я думаю, што больш сталая такая міграцыя, гэта па-першае, а па-другое, шчыра кажучы, я не разумею, чаму яны не зрабілі гэта раней, гэта даволі відавочная ідэя. Не сакрэт, што многія беларусы за мяжой пераходзяць на рускую або там чэшскую мову, калі мы кажам пра Чэхію, напрыклад, так. У Польшчы я таксама часта вельмі чую у кампаніях беларусаў людзі, якія ведаюць беларускую мову, пачынаюць неяк вось асімілявацца, не ведаю, там у камунікацыі, там, магчыма, не толькі са сваімі, з украінцамі, якія тут ёсць яшчэ, то бок усё часцей і часцей чуваць рускую мову, ці людзі паступова, не ўсе, канешне, пераходзяць, інтэгруюцца, пераходзяць на мову краіны, у якой яны жывуць. Навошта у 24-м годзе укладаць у 26-м годзе укладаць сілы ў курсы беларускай мовы ў эміграцыі? Вось гэта пытанне унутранай гігіены, палітыкі, нейкі выбар. Хочацца чагосьці прыватнага ад вас. Я думаю, што гэта такое больш пытанне пра тое, каб захаваць сябе і падзяліцца тым, што для цябе важнае. Для мяне асабіста беларуская мова — гэта мова, на якой я праходзіў 11 год сярэдняй адукацыі ў Мінску. Таму гэта для мяне вельмі асабістая гэта мова, на якой я думаю пра свае пачуцці, пра каханне, пра ласку і не толькі, вядома. І таму як бы я думаю, што гэта вельмі важна. Я думаю, што у кожнага мусіць быць магчымасць гэта вярнуць сябе, калі яно было, альбо набыць для сябе, каб проста было нешта вось прыватнае, асабістае, такое, можна сказаць, інтымнае, і чтоб цябе ўнутры сапраўды адрознівала ад таго, што вось я беларус, і я зараз буду размаўляць з беларусам на беларускай, альбо з кім заўгодна на беларускай. Як вучыць міграцыя, даволі часта гэта не праблема. Як вы лічыце, ці дапамагаюць такія культурныя праекты, як мова нанова, аб'ядноўваць дыяспору для вырашэння больш сур'ёзных, больш жорсткіх, напэўна, гэта сур'ёзныя і так задачы мова нанова, праграмных задач, вось, напрыклад, той жа адвакацыя. І, дарэчы, што ад пачатку пачалося? Мова нанова, курсы, ці беларуская салідарнасць? Як вы аб'ядноўваліся? Магчыма, так і адбылося? Спачатку гэта ўсё пачалося з таго, што стварылася беларуская салідарнасць, а ўжо ў працэсе існавання проста праз выпадковыя сустрэчы, праз цікавыя знаёмствы
Прыйшла ідэя да праекту, а потым знайшлася магчымасць адшукаць на гэта фінансаванне, і так мовна нова, як бы даволі асобна, я б сказаў, але ўсё ж такі камандай беларускай салідарнасці была рэалізаваная. Вось. Што датычыцца пытання пра аб'яднанне дыяспары, вядома, гэта вельмі файная нагода, каб сабраць людзей не па нейкіх балючых пытаннях, каб яны проста пазнаёміліся, па-першае. Таму я лічу, што такія непалітызаваныя адукацыйныя культурніцкія івенты, яны вельмі аб'ядноўваюць людзей. Гэта па-першае. Па-другое, мы мэтанакіраваны, калі рэалізоўвалі праект, мы імкнуліся рабіць акцэнт на актыўнасцях, якія будуць выконваць задачу камьюніці-білдинга і знаёміць людзей паміж сабой. Таму у выніку гэта прыходзіць да стварэння сапраўднай супольнасці, дзе людзі адзін аднаго ведаюць і гатовыя камунікаваць не толькі па нейкіх асабістых пытаннях, але разумеюць сапраўды тое, што яны супольнасці, у іх ёсць агульныя праблемы, з якімі трэба змагацца менавіта што разам. Тут я яшчэ дадаткова хацела бы запытацца. Я ведаю, што амаль у кожнай краіне Еўрасаюза, можа і ўвогуле ва ўсіх краінах, вельмі ўрад, там, напрыклад, у Польшчы палякі, так, у Чэхіі, там, магчыма, чэхі, так, звяртаюць увагу на тое, наколькі людзі спрабуюць інтэгравацца. Што яны не проста там ходзяць па вуліцах, не ведаю, там ім чымсьці дапамагаюць, выбілі нейкі грант там, недзе, напрыклад, так, вось. Але з імі можна там паразмаўляць на роўных. Яны бачаць, што людзі, якія прыехалі, цікавяцца мясцовай культурай. Ці надаеце вы вось гэтаму ўвагу, і што для гэтага робіце? Я думаю, што у гэтым сэнсе, па-першае, у нас ніколі не было задачы супрацьстаяць інтэграцыі, і асіміляцыі яна адбываецца непазбежна. І шчыра кажучы, я не магу сказаць тое, што вось неяк так маштабна існуе праблема інтэграцыі беларусаў у лакальную супольнасць, бо не ведаю, ніколі не чуў пра такія кейсы. Што датычна менавіта інтэграцыі на нейкіх больш высокіх узроўнях, калі мы кажам не проста пра грамадзянскую інтэграцыю, калі чалавек прыходзіць на працу, размаўляе на чэшскай, атрымлівае адукацыю на чэшскай, гэтак далей, то бок жыве звычайным чэшскае жыццё. Калі казаць пра вышэйшы ўзровень, мы намагаемся дабівацца таго, што глядзіце, слухайце, з намі можна размаўляць, мы дамаўляемся, мы не хочам займацца нейкімі вар'яцтвамі, мы не лукашэнкаўскія вось агенты. Калі ласка, давайце размаўляць, мы з'яўляемся часткай гэтай супольнасці. Дзякуй. Калі падсумаваць, то сёння беларуская дыяспара ў Чэхіі ўжо не выглядае як супольнасць, якая проста адаптуецца да новых умоў, а яна спрабуе будаваць доўгатэрміновую стратэгію, вырашаць свае праблемы. І тут узнікае галоўнае пытанне, што далей. У нас вельмі мала засталося часу, але не магу не запытацца, рост правага папулізму ў Еўропе палохае многіх. Ці ёсць у беларускай салідарнасці план Б на выпадак, калі чэшскія ўлады вырашаць яшчэ мацней абмежаваць правы іншаземцаў і краін-агрэсараў нават з прыстаўкай «са»? Я думаю, што тут, калі гэта адбудзецца, варта працаваць ужо не з нацыянальным урадам, бо ён сваё выказванне зрабіў, альбо зробіць. У такім выпадку трэба будзе звяртацца да наднацыянальных органаў, якія маюць дастатковую ўладу і паўнамоцтвы, каб дапамагчы з вырашэннем гэтага пытання. Як паказвае практыка, Чэхія падпарадкоўваецца над нацыянальным вырашэннем, і вось
гэта наш рэзервны план. Але калі адбудзецца цалкам поўны правы разварот у Еўропе, я думаю, што ад гэтага немагчыма застрахавацца. Я спадзяюся, Бо што Еўропе. я спадзяюся, што у нас будуць яшчэ шмат нагодаў сустрэцца у новых эфірах, новых размовах. Таму закіну адразу на будучыню, якую наступную крэпасць вы плануеце ўзяць пасля атрымання адукацыйнага гранта? Што цяпер з'яўляецца самым слабым месцам беларусаў у Чэхіі? Візы. Гэта наша галоўная мэта, працаваць па візавым пытанні і паступова дабівацца. Мне цяжка сказаць, што наступіць адзін дзень і ўсе візавыя абмежаванні знікнуць. Не, але паступова студэнты змогуць пабачыцца з бацькамі, дзеці, якія з'яўляюцца чэшскімі грамадзянамі, змогуць стаць дастатковай падставай для таго, каб іхнія дзядулі і бабулі маглі прыехаць у Чэхію. Мы паступова будзем кірпічык, цаглінка па цаглінцы будзем разбіраць гэты мур. Вось, гэта наша галоўная мэта. Добра, да наступных сустрэч, што, як гаворыцца. Сёння мы абмяркоўвалі, як беларусы ў Чэхіі праходзяць ад статусу прасіцеляў да статусу партнёраў дзяржавы. У нас у гасцях быў Клеменцій Кацько, праектны менеджер арганізацыі «Беларуская салідарнасць». Мы гаварылі пра візавыя змены, новыя магчымасці для беларускіх школ і пра тое, чаму салідарнасць – гэта найперш прафесійная праца. Дзякуй, што былі з намі. З вамі са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё.